У господарках Магілёўскай вобласці завершаюць першы ўкос страў. Шмат у чым ад яго якасці залежыць і стан здароўя буйной рагатай жывёлы, і якасць малака, якое трапіць да нас на стол. Да таго ж, адаб'ецца гэта ў лічбах, дапаможа вярнуць грошы, выдаткаваныя на паляпшэнне племяннога статку. Нашы корэспандэнты прыехалі ў гаспадарку Вендрыш Магілёўскага раёна, каб паглядзець, на чым у такое няпростае надвор'е працуюць аграрыі, як узяць ад звычайных кармоў вышэй за норму. Фіялетавыя плямы на палях – гэта Віка Азімая, адзін з сакрэтаў вендрышскіх аграрыяў. Яе летась вырашылі падсадзіць да азімых культур, каб падтрымаць і павялічыць харчовую якасць будучага корма. Позволіла нам получыць примерно 280-350 центнераў з гектара прадуктивной масы, значит, которая сегодня содержит в своем составе, имеет в составе около 14-15, а то говорит и до 19% белка. Это говорит о том, что эту массу, если правильно ее сейчас заложить, в течение 2-3 дней, можно давать без комбикормов. Гаспадаркі не без гонару адзначаюць, калі летась на адну карову атрымалася нарыхтаваць 7 кармавых адзінак, зараз 9,5. Атрымліваецца, новыя схемы падсадкі альтэрнатыўных культур спрацоўваюць. У лідарах пакуль Дрыбінскі, Крычаўскі, Мсціслаўскі раёны. Зусім хутка, калі трава, так мовіць, дойдзе, яе запакуюць у цэлафанавыя блокі і пакінуць на зімовы стол для рагуль. Пакуль жа кожную новую порцію, прывезеную з палёў, трэба тэсціраваць на адпаведнасць. Влажнасць у нас 45, температура 36. Соответствует технологическому регламенту. Сколько зеленой массы должна здесь лежать, чтобы дойти до кондиции? Эта траншея у нас рассчитана на 2500 тонн. Праца на полях не спыняется ни на хвилину. Часом працоўный день доводится починать и у 4 годины раницы. Траву треба поспеть собрать, покуль яна у самым соку, бо працоўный расклад не чакая на чарзе другий укос. Татьяна Дмитрова, Седа Каспарова, Александр Артемьев, Новини регион.